Вітаю, вы на канале Беларускі урбаніст. Мінскі метрапалітэн – гэта не толькі галоўная транспартная сістэма горада, але і самая цікавая для маіх гледачоў тэма. У свой час я зрабіў фільмы пра першую і другую лініі. Гэтае відэа пра трэцюю зеленаложскую ветку сталічнага метро. У пачатку 70-х гадоў камуністычныя ўлады зразумелі, што гораду патрэбны метрапалітэн. Да 2000 году планавалі пабудаваць 3 лініі падземнай чыгункі. Цікава, што ў першых схемах былі вылучаныя адгалінаванні ў бок серабранкі і глыбіні сучаснай каменнай горкі. На канцы 80-х памірае савецкая эканоміка, а з ёй і ўсесаюзныя будоўлі. Метрапалітэн цяпер будуе сам горад. Тэмп такой будоўлі значна ніжэйшы. Таму на сваю праектную даўжыню першая і другая лінія выйшлі толькі напрыканцы нулявых і пачатку дзесятых. А што далей? Ці зрабіць адгалінаванне на вялікія спальнікі? Трабут вырашыў не мяняць схему, намаляваную яшчэ ў 70-х гадах мінулага стагоддзя. Трэцюю лінію вырашылі будаваць ад вуліцы Кіжаватава да Зелёнага Луга. Праз перспектыўны раён Мінск-Сіці, сучасны Мінскмір, вакзал, Фрунзенскую і праспект Пераможцаў. Не ведаю, чаму абралі такі маршрут. Напрыклад, раёны вуліцы Казінца, Сікамволіна, Маяковцы, што побач з Кіжаватава, маюць большы пасажырапаток. Так і раён сельхозпасёлка, плошчы Бангалор таксама нешмат забудаваны. Мяркую, што калі ўжо і вырашылі пабудаваць новую лінію, больш патрэбная была бы веснянска-чыжоўская ветка, якую раней планавалі як чацвёртую. Тут і густазаселёныя раёны, і Мінск-арэна з праспектам Пераможцаў, ну і паўночная частка цэнтра горада таксама пакрываецца. Але горад, як і метрабуд, прыняў рашэнне зрабіць зеленалужскую лінію. Першая чарга будаўніцтва 4 станцыі. Для параўнання, у маскоўскай ветцы будавалі адразу 8. Жукоўскага, зараз Кавальскага слабада, вакзальная, плошча Францішка Багушевіча, юбілейная. Вакзальную, дарэчы, хацелі будаваць пад прывакзальнай плошчай, непасрэдна побач са станцыяй плошча Леніна. Але ўжо ў працэсе праектавання паставілі мэту зэканоміць як мага больш грошай. Таму вакзальную будавалі на тэрыторыі дыспетчарскай станцыі Дружная і на вельмі неглыбокім паверсе. Гэтая эканомія вылілася ў то, што перасадка між веткамі цяпер мае даўжыню 200 метраў. Але пра гэта крыху пазней. У мэтах эканоміі сродкаў вырашылі рабіць станцыі толькі з адным выхадам, у той час як большасць ужо пабудаваных мае 2. Будаўнікі абяцалі звышхуткую працу ў параўнанні з былымі лініямі. Новы механічны шчыт абяцаў некалькі разоў большую хуткасць праходкі тунэля. Яго або яе набылі ва Францыі і назвалі Алеся. Аднак рэчаіснасць унесла свае карэктывы. Спачатку планавалі адчыніць лінію ў 2017 годзе, потым у 2018, потым у 2019, кожныя некалькі месяцаў дэдлайн адкладвалі. Год таму нам абяцалі запуск лініі 3 ліпеня. Потым тэрмін перенеслі на 9 жніўня. Але ў той дзень замест адкрыцця новых станцый ад улады мы атрымалі светла-шумавыя гранаты, гумавыя кулі і скрадзеныя выбары. Да дня горада метрабуд таксама не паспеў. Але да 7 лістапада ўсё ж такі дабудавалі. Акурат у той дзень я выйшаў з Ужодзінскага СІЗА, дзе незаконна ўтрымліваўся 13 сутак. Метрабуд так спяшаўся, што не працавала амаль палова эскалатараў. Некаторыя выхады былі заваленыя будаўнічымі канструкцыямі. Падрабязны агляд ліній я рабіў на сваім канале, так што коратка прайдуся па цікавостках. У пачатку будаўніцтва нам абяцалі поўнасцю аўтаномны ход цягнікоў, прам як у дубайскім метро. Але ад плана засталіся толькі аўтаматычныя дзверы, якія не даюць упасці на рэйкі. Так, яны выглядаюць даволі сучасна, але чамусьці нават сістэма аўтавязення не працуе як трэба. Лінія цалкам абслугоўваецца сучаснымі цягнікамі Штадлер М100, якія маюць толькі па 4 вагоны. Пераход з плошчы Леніна на вакзальную і наадварот ажыццяўляецца праз тунэлі даўжынёй амаль у 200 метраў. Каб было хутчэй, паставілі травалатары, але працуюць яны вельмі павольна. Пасажырапаток вельмі малы. Уся лінія перавозіць меней за звычайную станцыю. Неяк так. А што далей? Якая будучыня ў зеленалужскай лініі? Зараз усё больш гучаць думкі пра тое, што метрапалітэн вельмі дарагі від транспарту. Як па сродках будоўлі, так і па тэрміне. Больш за тое, абслугоўванне станцыі тунэля, дэпо і гэтак далей каштуе шмат. Але горад не шкадуе грошай на свой метрабуд. Зараз актыўна будуюць 3 станцыі на поўдзень ад Кавальскай слабады. Гэта аэрадромная,
Немаршинскі сад і слуцкі гасцінец. Першая знаходзіцца ў раёне Мінскмір, пабудованая больш за астатніх. Туннелі між ёй і Кавальскай слабадой ужо пабудаваны. На днях Алеся дабудавала туннель ад аэрадромнай да Немаршинскага саду. Хутка пачне будаваць другія. Ці хопіць сродкаў дабудаваць 3 станцыі? Магчыма, але той крызіс, які патрапіла краіна пасля 9 жніўня, можа ўнесці свае карэктывы. У любым выпадку, аставляць толькі 4 пабудаваных станцыі не трэба. Калі адчыняць другую чаргу, плануюць перайсці да 3. Яна будзе ісці ад юбілейнай да плошчы Бангалор. Плануецца станцыя ў раёне Стэлы, потым цяжкае будаўніцтва пад ракой Свіслач, прыпынак на Машэрава, на вуліцы Веры Гаружэй, апошняя будзе акурат пад плошчай Бангалор. Але гэтыя тэрміны аж у 30-м годзе. І то, калі ўсё пойдзе добра. Не ведаю, калі, але ёсць апошні участак да Зелёнага Лога. Метрапалітэн, як бачыце, будуецца дорага і павольна, тады як грошы на трамвайнай сістэмы горад не атрымлівае. Будзе 3-я лінія дабудована на ўсю даўжыню ці не, мы не ведаем. Але дакладна адно. У грамадскі транспарт трэба ўкладаць больш сродкаў, чым на пашырэнне дарог і развязкі. Гэта закон урбаністыкі. Падпішыцеся на мой канал. Да сустрэчы.